Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала нашему Христу. Вітаю вас, сябры. Сегодня у нас Гродненская область. И один из цікавейших маршрутов – это Беня-Коні. Ну и знову, може, повторюся, але кожны маршрут мае свае асаблівасці, свае нейкія адметнасці, звязаны з гістарычнымі асобамі, звязаны з нейкімі падзеямі гістарычнымі нашай краіны. Вось. Ну, тым ліку гэты маршрут Беня-Коні. Пачынаем мы яго з кропачкі Гайцюнішкі. У складзе Вялікае княства Літоўска Віленскае воеводства згадваецца з 1512 года як каралеўская маёмасць. Затым это ўгласнасць роду Кізгайлаў, а з 17 стагоддзя роду Нонхартаў, які ў 1612 годзе будуюць сядзібны дом, які хутчэй падобны на крепасць. А за савецкім часам, пачынаючы 1945 года, у доме працавала школа, а затым, так можна сказаць, спецлекарня. Захавалася гаспадарчыя пабудовы, і ў руінах родавая капліца-пахавальня роду Нонхартаў. Яна пабудаваная ў 1984 годзе. Усё цікава, і сам дом, і капліца-пахавальня. Нават, што яно сёння ў руінах. Па-першае, дом, я ўжо як сказаў, што гэта спецлекарня, туды доступ, я маю ў увазе у сам дом, доступ забаронены, нехта праходзіў, можа, нейкі меў дазвол, вось, можа, неяк дамовіўся з адміністрацыяй гэтай установы. Вось. А так, туды папасці вельмі складана. Я скажу так, там все перабудавана, а вось звонку ён застаўся такім, як ёсць, такім, як быў. Вось. Таму звонку можна прайсціся вакол яго, паглядзець. Вось. Гэта вельмі рэдкая такая архітэктурная пабудова. А што датычыцца руіны капліцы-пахавальні, якая ў руінах, нават руіны яны ўражваюць. Там ёсць старыя здымкі, на якіх гэтая капліца-пахавальня, яна яшчэ ў добрым стане, вялізная пабудова была, вялізная. Вось. Сёння вось такія руіны. На мой погляд, нават там з падмуркаў можна аднавіць пабудову, можа, некалі, дай Бог, некалі, можа, і гэтая пабудова, гэтая капліца-пахавальня будзе адноўлена. Будем спадзявацца. А наступная кропачка Беня-Коні. Вось такое цікавая назва такая, Беня-Коні. Вядома з 1529 года як вялікакняжацкая маёмасць у межах Лідскага павета Вялікае княства Літоўска. Уласнікамі паселішча узгадваецца род давойнаў, храптовічаў. З 1723 года маёмасць роду путкамераў. Тых самых путкамераў, да якіх будзем пойдзем наступную кропку маршрута, тады ўжо падрабязней трошкі раскажам. Вось, у стылі неабарока ў 1902 годзе будуецца касцёл святога Яна Хрысціцеля. Ля храма магіла Марылі Верашчакі. Захаваўся будынак плебаніі, у руінах вадзяны млын і чыгуначная станцыя, якая была ўзведзена ў 1926 годзе. Сам касцёл, вядома ж, прыгожая пабудова ў стылі неабарока. Вось, але прыкметныя
магілы, і ў тым ліку каля храма, так, на цвінтары, менавіта магіла Марылі Верашчакі. Гэта першае каханне Адама Міцкевіча. Вось. Для яе заўсёды кветкі, знічкі. Вось, можаце таксама аб нечым успомніць добрым. І хвіліначку дань памяці гэтай цікавай асобе, якая таксама вельмі шмат паўздзейнічала на нашага вялікага геніяльнага паэта, і дзякуючы іхняму каханню, таксама так была некая такая аснова для яго будучых таленавітых геніяльных твораў. Вось. Ну і самі бальцейнікі, вось, роду Путкамераў. Маёмасць роду Сакалоўскіх, спачатку Храптовічаў, вядома ў межах Лідскага павета Вялікага княства Літоўскага з сярэдзіны 16 стагоддзя. Уласнасць роду Путкамераў з 1723 года. Мураваны сядзібны дом узведзены 1895 годзе, побач флігель, лядоўня. Там гаспадарчыя пабудовы, выкарыстоўваецца і сёння мноства гаспадарчых тых пабудоў, захаваўся парк і камень, для якога сустракаліся Адам Міцкевіч і Марыля Верашчака. Вось менавіта сюды, у гэты дом, Марыля Верашчака прыехала як жонка Путкамера. Вось з тога часу яна Марыля Путкамер, так? З роду Верашчакаў. Такая мемарыяльная мясціна. Трэба разумець, што тут, вядома ж, і сама Марыля, і быў Адам Міцкевіч. Прыязджаў сюды ў госці, ўсё было прыгожа, з дазволу гаспадара. Вось, гаспадар разумеў, хто перад ім і якая гэта гістарычная асоба, і я маю ўвазе, які гэта таленавіты, геніяльны мастак слова. Вось. Паглядзець, там ёсць што, шмат пабудоў, добра захаваўся парк. Вось. І гэтыя мясціны, якіх быў Адам Міцкевіч, сустракаўся з Марыляй Верашчакай, ён тут гасцяваў не адзін раз. Чацвёртая кропачка маршрута – гэта ў нас Воранова. У межах Вялікага княства Літоўскага згадваецца як паселішча Балотна пад уладай шляхецкіх радоў Гаштольдаў, Зарэцкіх да воінаў. З 1613 года гэта ўжо мястэчка. За савецкім часам, 1967 годзе, на месцы знішчанага старажытнага касцёла пабудавалі клуб. Захавалася з 19 стагоддзя радавая забудова горада, драўляныя і каменныя будынкі сінагогі 19 стагоддзя і галоўная брама, самы пачатак 20 стагоддзя на хрысціянскіх могілках. Здаецца, тут нічога такога няма, але ж бачыце, тая ж самая брама, якая на здымку бачна, якая яна цікавая, незвычайная, архітэктура яе, дзякуй Богу, захавалася, так. І сам гарадок. Невялікае паселішча, невялікае былое мястэчка, але ў ім ёсць што паглядзець. Я маю на ўвазе это будынкі радавай забудовы. Вось, і перабудаваныя ёсць две сінагогі. Адна з іх перабудавана наогул там да непазнавальнасці, так. Вось, у яе, мабыць, клуб быў, нейкі ці кінатэатр. Вось. Далей, Воранаўка, гэта недалёка побач. Сама сядзіба вядома як уласнасць роду Сціпіонаў з пачатку 18 стагоддзя. З 1905 года пачынае належаць роду Шванебахаў. Так, гучыць, Шванебахі. На месцы папярэдняга дома ў стылі класіцызму з элементамі барока ўзводіцца новы мураваны сядзібны дом. У часы Другой сусветнай быў пашкоджаны, але неўзабаве яго аднавілі. Да дома вядзе шыкоўная ліпавая алея шырынёй 25 метраў.
як сцвярджаў наш даследчык таленавіты, значит, адзін з даследчыкаў таленавіты, Федарук Анатолий Тарасович, што гэта самая шырокая алея у нашай краіне, так? Вось, а на месцы гэтага сядзібнага дома калісьці быў драўляны будынак, ну, мабыць, ён там, можа, пашкоджыўся, можа, згарэў, можа, ён быў у такім дрэнным стане, што вось менавіта на яго месцы быў збудаваны, можа, нават на падмурках старога дома быў збудаваны новы сядзібны дом у стылі класіцызму з элементамі барока. Вось. Ну што, далей рушым. Далей рушым па дварышкі. Цікавы маршрут тут такі: па дварышкі, гайцюнішкі будуць, потом канвелішкі, германішкі, малыя, вялікія. Ну, вось такія населеныя пункты, якія сабраліся ў адзін маршрут. Так, значыць, па дварышкі. У межах Віленскага ваяводства Вялікага княства Ляцоўскага сядзіба вядома з пачатку 16 стагоддзя як маёмасць радоў Ямантовічаў, Чаплінскіх, Рымшаў і Кірсаноўскіх. На падмурках папярэдня ад старога драўлянага дома, таксама, так, у 1931 годзе ў стылі неакласіцызму апошнім родам, ось, як я сказаў, Кірсаноўскіх, да, узводзіцца сядзібны дом, да якога і сёння з усіх бакоў падступае хоць пашкоджаны старажытны пейзажны парк. Ну, парк, як я ўжо сказаў, што дастаткова пашкоджаны, да, але ён яшчэ мае свой, ну, нейкія рысы, першапачатковыя рысы свае прыгожага пейзажнага парку, і ён бліжэй захаваўся бліжэй да дома, і гэта вельмі прыгожа, так, таму што калі голыя дамы стаяць сядзібныя, так, разумееш, што менавіта ж вакол кожнага дома сядзібнага, я ўпэўнены, што вакол кожнага дома быў парк, ці гэта пейзажнага тыпу, ці гэта нейкі там стылі барока, можа. Вот, вось. Так тут захаваўся гэты парк, частка парка, якая бліжэй да дома, і гэта, ну, прыгожа. Вось, дом вельмі доўгі час стаяў закінуты, потым яго пачалі аднаўляць, нейкі час у ім працавалі нейкія мясцовыя дзяржаўныя установы. Вось, але і дзякуючы гэтаму гэты дом захаваўся, і сёння, ну, на мой погляд, калі я быў апошні раз, ён таксама там, ну, ёсць людзі, адчуваецца, што ён, ну, пад даглядам нейкім, так? Вось. Наступная кропачка Тусуманцы. Чаму менавіта гэты камень я ўнёс у турыстычны маршрут, чым ён мне падаўся? Пры тым, што ў тутэйшых ваколіцах падобных камянёў веліканаў дастаткова многа. З цягам часу я абавязкова складу і менавіта пра ўсе гэтыя камяні будзе ў мяне тэматычны маршрут. А зараз мы кіруемся да тусуманскага велікана, які падобны на магутную каменную хвалю. Ну, магчыма, менавіта гэта мяне праштурхнула, каб гэты камень я ўнёс у гэты маршрут. Ён насамрэч падобны на хвалю. Хвалю такую, знаеце, как з мінулага, ну, я не ведаю, можа, і гэтыя мясціны некалі былі пакрытыя вадою, можа, морам, можа, нават акіянам. І, ну, вось такі напамін пра тое далёкае мінулае, што гэты камень неяк так, ну, яго з розных бакоў, калі паглядзець, то менавіта з нейкага боку ён падобны на хвалю, на каменную застыўшую хвалю. Ну, так, уражвае. Вось. Значыць, пасля тусуманцаў мы накіроўваемся да канвелішак.
У іспанскім павеце Вялікае княства Літоўскае вядомы з сярэдзіны 17 стагоддзя і належала гэтае паселішча такім радам, як Храптовічы, Янкоўскія і Умястоўскія. На месцы драўлянай каталіцкай святыні, вядомай 1808 года, якая згарела прыкладна пасля 1868 года, быў узведзены новы храм. Пабудаваны касцёл таксама з дрэва ў стылі неаготыкі ў 1916 годзе. На могілках прыгожая надмагілля ў выглядзе анёла. Спачатку пра анёла скажу, такія выявы рэдкія, а гэта сёння рэдкія. А некалі на магілах, чаму сказаць, трэба так, дастаткова заможных гаспадароў, якія радоў, якія нехта з гэтых радоў пакінуў свет на іхніх надмагіллях, на месцы іхніх пахаванняў, усталёўвалі вельмі прыгожыя, вельмі нават у мастацкім сэнсе вельмі прыгожыя помнікі. Вось у тым ліку і такія анёлы. На сёння яны захаваліся ў рэдкасці сваёй такой, так, а вось менавіта ў канвелішках такое надмагілле захавалася. І чаму не глянуць? Он недалёка ад касцёлу, так, гэтага драўлянага. Можна прайсці і можна паглядзець. Што я заўважыў, што ён трошачкі, бачна, што ўжо час яго кранае, так скажам, сваёю рукою такою неміласэрднай, так, ён трошачкі бачна, што ён у нейкіх месцах ён праваліліся, жалеза гэтае, так, гэты матэрыял, з якога ён зроблены. Вось таму яго, трэба берагчы, я не ведаю як. Можа нейкі навес, можа яго самога нечым пакрыць, каб ён захаваўся. Ось, а касцёл, бачыце, існаваў старажытны касцёл, на месцы яго мы бачым новы касцёл, які у пераліку прыгажэйшых драўляных каталіцкіх касцёлаў ён займае не апошняе месца, потому што такая вытанчаная такая постаць гэтага храма, вот, у атачэнні зеляніны, уражвае, я вам скажу. І яшчэ адна кропачка, гэта малыя канвелішкі. Вось там былі канвелішкі, гэта малыя канвелішкі. Спачатку 18 стагоддзя вядома як маёмасць шляхецкіх радоў Храптовічаў, Умястоўскіх і Раецкіх. Каменныя гаспадарчыя пабудовы колішняй сядзібы былі пастаўлены тут 1890 годзе родам Умястоўскіх. А гаспадарчага двара захаваўся толькі драўлянае гумно і вялікі будынак мураванага бровара, складзены з чырвонай цэглы і каменных квадраў. Я ўжо казаў у нейкіх маршрутах, што чаму не глядзець гаспадарчыя пабудовы, хай яны будуць і нават у руінах. Таму што яны таксама знікаюць і ў наш час, яны руйнуюцца, і можа нешта і аднавіцца, можа нешта захаваецца менавіта ў такім стане, а можа і адновіцца нешта. Але вось у такім стане, то есть аўтэнтычным, так, вы можете паглядзець іх і трэба глядзець, таму што вашы здымкі вельмі карысныя для гісторыі. І вось якія мае. Бачыце, я ў нейкі час так зняў, вы пазней здымеце, будзе бачна, што разбураецца ці што аднаўляецца. Гэта крокі нашай гісторыі праз здымкі, гэта трэба рабіць будзе. Вось, на сёння наш маршрут скончаны, мы паглядзелі ўсе 10 кропачак. Гэта была Гродзенская вобласць, маршрут Беня-Коні. Вандруйце, глядзіце сваё, беларускае, атрымлівайце асалоду ад гэтага ўсяго. Жадаю вам поспехаў, добрай дарогі і беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Владзімірам Цвіркам.